Городская библиотека филиала номер 3 встречала гостей. На информационный час у оборону своей Айчины, который сотрудники библиотеки провели с учениками средней школы номер 16, пришли ученики рыцарского клуба «Шляхетская застава». Школьникам не только продемонстрировали рыцарские доспехи, но и дали возможность примерять их и сфотографироваться. У гарадской бібліятэкі філіяла номер 3 прайшла інфармацыйная гадзіна ў абарону сваёй айчыны. Вучням 16-й школы расказалі аб першай дзяржаве на тэрыторыі Беларусі, Полацкім княстве, аб тым, хто такія крыжакі і іх месцы ў гісторыі, аб значнай для нашай айчыны гістарычнай падзеі Грунвальдскай бітве. З пачатку навучальнага года супрацоўнікамі гарадской дзіцячай бібліятэкі філіяла номер 3 і настаўнікамі сярэдняй школы номер 16 быў запланаваны цыкл мерапрыемстваў у дапамогу вывучэння прадмета «Мая радзіма Беларусь». Разам з вучнямі мы адправіліся ў падарожжа па нашай краіне. Першая сустрэча пад назвай «Адкуль да нас прыйшла кніга» адбылася ў кастрычніку. На гэтай сустрэчы вучні даведаліся пра першых друкароў сярод усходніх славян. Выканалі творчае заданне «Проба пяра», у якім паспрабавалі пісаць сапраўдным гусіным пером у кнізе, якую зрабілі сваімі рукамі. Сапраўдным сюрпрызам для дзяцей стала сустрэча з удзельнікамі баранавіцкага рыцарскага клуба «Шляхетская застава», дэманстрацыя рыцарскіх даспехаў і фотасесія з імі. Клуб гістарычных рэканструкцый, удзельнікі якога ладзяць спартыўныя спаборніцтвы па сярэднявечных баях і ўзнаўляюць побыт часоў Вялікага княства Літоўскага, існуе ў Баранавічах ужо 17 гадоў. Удзельнікі клуба «Шляхетская застава» кожны тыдзень збіраюцца разам на баявыя трэніроўкі, якія з'яўляюцца падрыхтоўкай да міжнародных спаборніцтваў. Удзел у іх прымаюць клубы гістарычных рэканструкцый з СНД і Еўросаюза. То, чем сегодня мы занимались, это одна из неотъемлемых частей деятельности рыцарского клуба «Шляхетская застава». Мы пропагандируем наше занятие молодым и школьникам, и студентам, стараясь привлечь как можно больше ребят и в наш клуб, и вообще привить им любовь к прошлому, к нашей историческим каким-то моментам. Падчас сустрэчы вучні змаглі прыняць удзел у творчай майстэрні «Дамалюй рыцара». Кожны з іх ужо марыць уступіць у клуб рыцараў, хлопчыкі, каб з гонарам насіць баявы рыштунак, а дзяўчынкі прыгожыя сукенкі. Я доведалась, что девчонки тоже были рыцарями. Ну что, доспехи весят где-то 20 килограммов, самый легкий меч 1,5 килограммов. Нам рассказывали про рыцарей, про войну, про крыжаков. Дадзеныя сустрэчы вельмі важныя для падрастаючага пакалення. Падчас іх дзецям распавядаюць пра важныя падзеі, якія адбываліся ў мінулым. А як вядома, без мінулага ніколі не будзе існаваць будучыні.